Усім прывітанне! Гэта Чик-Чирик, бла-бла-шоу на Еўрарадыё, у якім Алексей Сапрыкін, у якім Павел Свердлоў распавядаюць вам пра важныя для абмеркавання тэмы, пра гарачыя навіны і распавядаюць яны вам пра гэта вашымі словамі, а дакладней вашымі твітамі. Ну, дакладней, твітамі тых, хто піша твіты. Твітамі твітарскіх. Не, скончу. Карацей, распавядаем гэтай мовай твиттера, беларускага сегмента і не толькі, таму што пачалася на гэтым тыдні. Дакладней пачалася, а працягнулася вось эта свяшчэнная вайна. Моўны халівар. Моўны халівар. Ну, але пра гэта крыху пазней, сябры. А пачынаем з твіта. Вот у мяне такое супярэчлівае стаўленне да гэтага чалавека, які мае нікнейм Рагленя, але падпісваецца як Валера Хай-Тэк і на аватарцы ў него на аватарцы яго менавіта Валера Хай-Тэк. І ну што гэта, косплей Валеры Цыпкалы нейкі, да, такі як бы вот ёсць сапраўдны Валеры Цыпкала, сур'ёзны, ёсць не сапраўдны, а ёсць вот як бы гэта камічны твітарскі гэта персонаж, пранк, які выйшаў з-пад кантролю. Але у кожным камічным твітарскім персонажы ёсць доля праўды. Як, можа гэта жонка Валеры Цыпкала. Не бывае дыма без вагню. Уяві, так вось, Вераніка. Добры твіт атрымаўся на пачатак нашай праграмы у вось гэтага карыстальніка. Ён звязаны з тым, што Злучаныя Штаты Амерыкі увялі санкцыі супраць там шэрагу прадпрыемстваў. І адно з гэтых прадпрыемстваў называецца беларускіх, конечно, прадпрыемстваў, і адно з гэтых прадпрыемстваў называецца Беларусь резинотехника. Что ёсць? Першы раз про такое чую. Что нам пишет псевдо Валерий Цыпкало. Предприятия производят что-то из резины. Светлана Тихановская. Может, вы что-то в США не то сказали? Часто употребляли гондон? И вас сенатская молодежь поняла неверно. Это вы про кого? Валера Хай-Тэк. Я нават не здогадваюся. Ну, про Тихановскую, зразумела, але... Можа быць... І да чаго гэта, скажы мне? Я да таго, што сапраўды, ведаеце, нашыя словы, сябры, часам маюць вельмі і вельмі вялікія наступствы, нават калі мы не можам уявіць, якімі яны будуць. Таму пачынаем. А пачнем, дарэчы, з навінаў пра сам твітар. Міха Сельін піша нам, што цяпер нельга паглядзець, хто паставіў лайк пад чужым твітом. Ага. І хто ж больш за ўсіх расстроился праз гэта, засмуціўся. Гэта збіральнікі лайкаў. Наш Губазічык. Менавіта. Вот это вось, які... Так, шчотна пра яго гаворыш. А я так, Лукашэначка, Губазічык. Ведаеш, думаю, можа мне залічыцца. Адкуль у цябе столькі любові, Паша? Адкуль? Маёй любові хопіць. Усіх. Вось, і карацей, раней твітар просто рабіў за іх працу, збіраў всіх, хто вот ставят лайки всяким розным экстрэмістам типа Міхася Аліна. Вось, і, значит, по спісе можна было. А цяпер у Губазіку пройдуць скарачэнні, да. Видимо. Але скароцяць этого вот мужчыну несчастного, які назіраў за твітарам, да? Типа ён перапісваў нікі аккаунтаў. Яго і так жыццё пакарала чытаць гэта ўсё вось твітарская, да? Як і нас, в прынцыпе. Міхась працягвае. Лайкайце, гэта бяспечна. Сябры, сапраўды, лайкайце, але пра што мы хочам вас папярэдзіць. Мы ўжо тут правялі невялічкі рэсёрч, і хто рэпосціць, таго бачна. Як бы хто лайкае, таго не бачна, а вось хто рэпосціць, таго бачна. Гэта ў прынцыпе натуральна, таму што рэпост ён з'яўляецца ў стужцы. У вашай стужцы. Да, чалавека, які рэпостнуў. Вось, ну але з рэпостамі ўсё ж таки трэба асцярожненька там. А я яшчэ хочу дадаць пра лайк, таму што таксама на Ютубе пра лайк. На Ютубе можна нам паставіць падабайку, яе таксама ніхто не зможа адсачыць. Дарэчы, на Ютубе гэта ўжо даўно такая практыка, што нікому не паказваюць, ставілі вы падабайку, не ставілі. Нават можаце паставіць, як это называется? Дыспадабайку. Непадабайку. Можете паставіць непадабайку, калі вам не падабаюцца нашы з Алексеем
аблічча, твары, надпісы на наших цішотках. Вось гэта ўсё. У меня сегодня такая вот. Ну, может быть, все равно не падабаецца. Ведаеш, чаму яна можа не падабацца? Потому что гэта Марк Фармель? Таму што гэта на беларускай мове. Што там напісана? Усё вельмі круто, але трэба перарабіць. Трэба переребіць. Какой смешной у вас язык. Не першы год доўжыцца гэтая вайна. Але все не сканчаюцца гэтыя расіяне, рускія, без знака якасці. А можа і са знакам. Просто рускія, тому што рускія са знакам якасці. Рускія. Беларусі, казал один палітык. Один полковник. Один полковник, да. Которому ніхто не піша. А вось гэтыя рускія без знака якасці все не сканчаюцца, і все вось ім нешта не так. І тут адбыўся просто нейкі вось камічны даволі дыялог у карыстальніка Твиттера, я так разумею, з нікнеймам Ежов, што таксама в прынцыпе. Ого. Покажи свае рукавіцы. Да, і дарэчы, там на фоне елачка, то бок таксама калючае нешта. І вось у яго пытаецца нехта, хто застаецца за ананімным удзельнікам. Почему на конфете с кузнечиком написано коник? Ну и там вось беларуская цукерка, цукерка-коник. Визитовка, по-моему. Да, значит, Ежов отказывая, потому что это кузнечик по-беларусски. Отказывая, конечно, на русской мове, но тем не менш, с веданнем матчастки, так бы мовіць. Далее отбывается такой диалог. Вы нормальные, у вас, может, еще стул будет стол по-белорусски? Нет, но ты можешь загуглить, как будет ковер. Не, у нас стул будзе крэсла. Крэсла. Это я кажу, што гэтым людзям яшчэ шмат адкрыццяў у жыцці давядзецца зрабіць. Это нехта... Не все мовы падобны, не ва ўсіх мовах все як у рускай мове. Сюрприз. Значыцца, далей гэты чалавек, ну, як мы разумеем, сюжэт гэты гугліць, як будзе па-беларускі ковер. Што ён нагуглівае, Алексей? Что? Что ковер будзе по-беларускі диван. Диван. И пиша, уже на капс переходит. Вы совсем... Россиянина выбухая голова, потому что вось и доказ. Господи, вы что там? Совсем со своим Лукашенко. Чамусь Лукашенко виноваты? Ну, потому что ён, напэўна, вынайшаў беларускую мову. Да, это Лукашенко за все отказывает. А уяві вот адваротную ситуацию, калі, напрыклад, беларусы такія упытаюць у рускага, а як будзе по-расейску добро? Он такой, благо. Он такой, благо. Благо, да. Вот дурачки. Благо, это ж дрэнна. Ну, карацей, про гэта мы таксама паговорым у працягу сюжэта. Далей сюжэт развіваецца так. Расіяне адкапваюць аднекуль даволі стары, направду, мем яшчэ ў маёй школьныя гады не было. Школьныя гады, да, калі мему не было, падыходзіць да цябе аднакласнік і кажа, ведаеш, як будзе па-беларуску кровельшчык-жысцяншчык. А будзе страхар, бляхар. Страхар-бляхар. І вось яны такія пішуць скриншотик, значит, страхар-бляхар. Это штосьці з разраду я радзіўся за калючай провалакай? За калючай провалакай, да. Я, дарэчы, праверыў, сапраўды Google Translate выдае. То бок школьныя мемы дзетсадаўскія апынуліся праўдай у свеце, дзе інтэрнэт. Дайшлі да штучнага інтэлекта. Вось. І Алісенька, ну што ж ты? Колонка? Пиша. Блин, вот было бы прикольно, если бы белорусский язык существовал на самом деле. Пишет нам Алисонька и вось про страхара бляхара. Аж вока задергалась. Ну и что ты думаешь отбылося далей, Алексей? Наваляли ёй по самый каўнер, мне здаецца. Любимый белорусский спорт. Наваляй. За каўнер. Россиянин. Ці россиянцы. Пачалося интеллигентно все. Приходит человек, який каже, у тебя же на скрине написано «Белоруссиан». Навошта что ты это делаешь? Потому что, навошта коверкать и писать через «О», белорусский. Да? Потому что по-русски язык Республики Беларусь называется белорусским, также, например, по-китайски. А китайский по-белорусски называется китайский. То есть все, она уже не сомневается в том, что есть белорусская мова,
Я тут нешта, ведаеш, паміж рускай і беларускай прыгаю так, таму што тут твіты па-руску, праграма па-беларуску. Нагадвае размову з ідыёткай. У мяне шизофрэнія. Карацей, ужо яна разумее, што ёсць беларуская мова, кітайскі па-беларуску. Кітайскі. Але ўжо беларускіх твітарскіх не спыніць. І ачольвае гэтае войска беларускіх твітарскіх Антон Гадзімович Матолька. Вот было бы прикольно, пишет он, если бы ты не была. Да? Так, пошли в минулым тыдні вось все перароблівалі гэты пост Натальи Радзінай, да? И тут все пачалі. Ваш твит должен, вось так само, ветлівый беларус пришел. Так. Да? Ваш твит должен был звучать. Вот было бы прикольно, если бы мозги существовали на самом деле. Нават, гляди, не пераход на асобы нейкі, да? Якія гіпотетычныя мазгі, так? Далей. Мазгі. Блин, вось было б файна, калі б у тваёй галаве на самай справе існаваў мозг. Беларусы пачынаюць. Так, ужо трошачкі такі напор. І наступны, ляснутая шлёндра. На. Нехта не вытрымаў напору, видимо, мозговой дзейнасці. Далей ідзем. Тут рэплаю да халеры хуценька. Все хуценька пералічым. Все яны заслугоўваюць, канешне, нашай увагі. Беларуская мова існуе ў адрозненні ад сітуацыі, дзе русня не ламаецца кожны раз на такіх пытаннях. Колькі яшчэ будзе вас расіяне, якія прыедуць у Беларусь на вакзал і не змогуць знайсці другую платформу і так і застануцца там жыць. Мы такія разныя, піша нам Даша, но всех нас объединяет одно – напихать тупой русне. Перад сном наткнуўся выпадкова на гэты твіт. Пачытаў рэплаі. І на сэрцы стала цёпла і добра. Прывітанне Натальи Радзінай. Слухай, ну вот, як бы мы да яе не ставіліся, але нарадзіла мем. Нарадзіла? А яна недавно, ведаеш, у Вільню прыехала. І не нарадзіла мем. Ну, пакуль не. Чаго вы чакаеце? Але мы працягваем сачыць. Філіп Беканаў, таксама герой, в общем-то, нашего Чик-Чирика, даволі регулярны. И за что ж, пишет Филипп, вас все не любят? Ума не приложу. Это про русских. Про русских, верагодна. Далей, беларуская мова існуе, толькі такія дурніцы, як ты, гэтага не разумеюць. А ведаеце, яшчэ адзін мем са школы. Так. А ведаеце, як па-расейску вопіс спраў? У нас сказали, правда, что перапіс спраў. Ну, таксама? Апиздел. Вельмі свежая мова. Піша нам вестник стабільнасці. Неяк это супала з новым героем жыцця Маліны. Это маеш на увазе Сергеем Шубом. Ён таксама там мовазнаўцу, перакладчыка. Кала нешта гаварыў. Кала. Ну, давай, ведаеш што? Давай не будзем уподабляцца. Давай. Як вось мы хотели про гэта паговорить пазней, але я думаю, что поговорим цяпер. Цяпер поговорим про твіт вось Арышы, да. Арыша убачыла, як расейцы смеюцца над яе мовай, над нашай мовай. Піша, 2 гады таму мешалася б, з 2 ног бы заскокнула ў дыскусію, год таму стомлена б выйшла з інтэрнэту, а цяпер я, піша яна, у голас смяюся са словаў измарась, пригоршня, как это, як это ввогуле? Извольте, извините, здравствуйте, etc. І ніякая расійская мова не прыгожая, і немагутная боль. Etc. відаць, таксама смеецца, хотя это і лаціна. Вось нам падказвае наш рэжысёр, расіянку попросили перакласці «Подых навальніцы», а «Подых навальніцы» — это класічны праграмны твор з беларускай літаратуры. Што яна перакладала ўвесь твор? «Подых — смерть, навальніцы — невольніцы». Смерть невольніцы. Падых, напэўна, яна прачытала. Яна падохла навальніца ў Беларусі. Але вот давайте не будзем так, як уподабляцца. Арыша. Яны смеюцца над беларускай мовай, бо не вызнаюць беларускай нацыі. Я нарэшце смеюся над іхняй, бо не вызнаю расійскую ўладу ва ўсіх сэнсах. То бок для Арышы пераступіць, смяяцца над расійскай мовай, гэта пераступіць праз каланіяльны вось гэты бар'ер, да, калі для іх нармальна смяяцца, а мы можам толькі абурацца. Ну што вы
Не окей, ну посмеяліся і забылі. Але вось Антоні Чілінгтон піша в адказ, тады чым ты ад іх адрозніваешься? Это слушная заувага, дарэчы. То бок давайте мы як людзі з гонарам, з годнасцю, з пачуццём не будем за імі бегчы 10 кіламетраў. Яны смеюцца над нашай мовай, а мы не безразлічны. Ну дурачкі вы, ну што сказаць? Але смяяцца над іх мовай, ну не будзем. Але ведаеш, няхай яны са сваёй мовай там ёсць у гэтым і пазітыўны момант. Так. Вось яны звярнулі ўвагу на розныя цікавыя для іх словы, смешныя. Значыць, ужо звярнулі ўвагу на беларускую мову. А далей болей. Ну што, адмоўнага халівара да... Адмоўны халівар. А халівар ён заўжды адмоўны, калі шчыра. Ты так і ты адмоўныя эмоцыі выпускаеш, ну, але з іншага боку пачынаеш пасля сябе нармальна адчуваць. Да палітычнага. Так. Ведаеш, ёсць такі закон філасофскі адмова адмовы. Гэта дыялектыка, гэта Гегель. Калі наступнае пакаленне кожнае, яно адмаўляе папярэдняе. І ў гэтым проста, ну вот закон жыцця. Карацей, скліхасоўскі. Агебай піша нам. Тыя паросткі новага грамадства, што прабіліся праз асфальт пасля плошчы 2010, сталі пратэстам 2020. І гнабілі апазіцыю 2000-х. Цяпер яны не разумеюць паросткаў новага грамадства, што прабіліся праз асфальт пасля пратэстаў 2020, стануць рэвалюцыяй 2030 і будуць гнабіць апазіцыю 2020. А як яны рэвалюцыю з-за мяжы зробяць? Мы ж ужо гэта бачым, ужо, што шмат хто, ну, яшчэ 24 год у нас, але ўжо шмат хто на апазіцыю 2020 года. Железабетонны болт. Ну, это ў лепшым выпадку. Гэта адбываецца, і ну што сказаць аднаму з нашых любімых, дарэчы, твітарскіх аўтараў, такі трапны, гэта жыццё. Супраць дыялектыкі не папрэш проста, да. Чытайце Арыстотеля. Яўген Казарцаў адказвае, што любыя новыя парасткі гэта сэрцай, лайк, ну то бок на каго б яны там не гналі, што б яны не казалі, ўсё роўна будучыня з новымі парасткамі. Ну і, канешне ж, толпа... Они за адцветающими кветкамі, да. Натоўп пакрыўджаных на апазіцыю 2020, вось ён, якраз таки прыйшоў. Таму што апазіцыя 2020 года, крыптарусня і злодзеі. Вы самі ад сябе ўсіх адштурхнулі і гандлюеце ім, а не робіце хоць што-небудзь для нас. А ў які час тых, хто ў 2020 годзе распачаў гэты варушняк палітычны, сталі называць апазіцыяй? Это ж большасць. Ну, гэта апазіцыя да апазіцыі 2010-го, я так разумею. У гэтым плане. Ты маеш рацыю, я днямі увогуле бачу ацэнку, што да 4 мільёнаў чалавек не то, што выйшлі на вуліцы, але ў 2020-м так ці інакш выказалі сваю палітычную волю. Ну, то бок, давайце-ка нам перамены. Але вернемся да твітаў. Любы адэкватны чалавек будзе гнабіць апазіцыю 2000-х. Ну, окей. Там палова апазіцыі, прабачце, перакачавала гарманічна ў 2020-м, мне здаецца. Нет, гэта адно, а другая палова завезена ў лес. Ну, это апазіцыя 99-го. Ну, 99 там і 2000. Апазіцыя 90-х. У твітары праз 20 гадоў любы адэкватны чалавек будзе гнабіць апазіцыю 2020-го. Так і будзем. Я ўжо так кажу, піша Ксюшенька, не бачым, ты пакуль што не пісала, што апазіцыя 2020 гэта пыл. Не пыл, проста пыл, толькі мужыкі адтуль пайшлі. Твітарскія вайбы, нашы родныя. Не пераацэньвайце сваю значнасць. Вы нават не пыл, вы проста... Апазіцыя, ну вось, палітычны істэблішмент. Падыходзім бліжэй. Твіт пра выбары 2025 года ад чаю з малінавым варэннем. Праз год атрымліваецца. А яны ўжо праз год атрымліваецца.
полковник приказал провести президентские выборы так, чтобы комар носа не подточил. Честно, без давления и административного ресурса. В общем, как это было и в прошлые годы. Який полковник? Сандерс, видать. КФЦ. Ці, которого ніхто не чакае? Ці, якому ніхто не піша. Ніхто не піша? Ну, нейкі палковнік атрымліваецца. Ну, мне здаецца, што гэта намёк на аднаго чалавека, які казаў, што ў яго ў расійскім войску ёсць званне палковнік. Типа, вот а ён служыў, видимо, ў расійскім войску. Ці да гэтага часу? Вось, разумееш, нашых беларусаў з Твиттера, вось яны апазіцыю 2020 года называюць крыптаруснёй. Хто ў іх Лукашенко, я нават уявіць складана. Добрае слово. Бачыш, я нават запомніл. Крыптарусня. Таму што ў іх крыпта это схаваны. У іх глыбока там схаваная русня. І два абсалютна супрацьлеглых рэплая на вось гэтую навіну. Так. Яня піша нам: мінулым разам усё, здаецца, прайшло зусім не па маслу. Абасраныя парткі дагэтуль адмываць спрабуюць. Да. Да, і пра гэта мы таксама паговорым крыху пазней. Вось яно лесвіцай. Все звязано, сябры. А другі реплай такі: и полковник и правда выиграет эти выборы честно, ибо с момента последних все сильно изменилось. А ведаеш, можа быць, ён бы і выйграў гэтыя выборы. Бо ён думае, што гэта такі амаш на выборы 2015 года. Але мы ж ніколі не даведаемся пра гэта. Таму што калі выборы, як ён і загадаў, пройдуць як у минулыя разы, каб камар, ну то мы ж все разумеем, як бы, да? Ну, то бок, каб не прайшлі не так, ему трэба напісаць сабе там у полковника такі выбор. Нарэшце 60 максимум. Ведаеш, вот 30 гадоў ва ўладзе, нарэшце асмеліцца і правесці выборы сумленна, з назіральнікамі, дэмакратычна. Як мужик. І выйграць, напрыклад. Да? Ці як гэта было ва ўсе папярэднія разы. Вось. І што ты думаеш, ён выбере ў 2025 годзе? Хаця чаго тут думаць? Мы ж ужо цытату чулі. Каб камар носу не падтачыў, і ўсё як у папярэднія разы. Ведаеш, мы звярнулі ўвагу ў журналісцкай супольнасці, што вось гэтыя смеццевыя каналы а-ля Губазік, да, яны там здымаюць свае відосы, публікуюць іх, да, а дзяржаўныя медыі іх не перадрукоўваюць. Як так-то? Яны адмыслова для нас, для незалежных медый. Каб мы перадрукоўвалі, і людзі разумелі, што рэпрэсіі ідуць, што нельга галаву падняць там і так далее. То бок у дзяржаўных медыях ўсё даўным-даўно скончылася ўжо. Так. Перамаглі, перагарнулі старонку, парткі высохлі ўжо, да. Вот, ужо носім, значыцца, чыстыя. Вот. А вот у нас навіны такія. У Мінску хлопец з прыёмнага пакою лекарні адправіўся наўпрост на Акрэсціна. Таму што пікетаваў левай ікраножнай цягліцай. Пікетаваў цягліцай. А справа ўся ў татуіроўцы. Прыкладна вось у такой. Вось як мы пакажам вам. Это ілюстрацыйны здымак? Да, ілюстрацыйны, таму што на здымку не нага. Не ікра. Вот. Але там была пагоня, і, аказваецца, тату з пагоняй. Калі лета прыйшло, шорцікі все апранулі. А нават, калі не апранулі шорцікі, ён прыехаў у прыёмны пакой. А што, там нешта з нагой было? Доктар сказаў яму: распранайцеся. І ён распрануўся, а там пагонь, пікет. Там пікет. Вот. Ну, як бы не смешна з аднаго боку, але з іншага боку, ну вось навіны з Беларусі, канешне. Калі пачакай, пагоня гэта гісторыка-культурная каштоўнасць. Хіба не? Хіба не? Ну вось і атрымліваецца так, што на словах пагоня гэта гісторыка-культурная каштоўнасць, але я табе скажу, так, гісторыка-культурная каштоўнасць, але яны ж па-іншаму. Яны ж лічаць, што пікет, ну, а там пікет, это пофігу, чым ты пікетаваў. Паказваеш нешта. Вось, памятаеш, як недавно кніжкі, якія стаялі на палічцы, прызналі, што мужик дэманстраваў
сям'і, значыць распаўсюджваў экстрэмісцкія матэрыялы. Вось, ну а тут пікет татухай. А словы-то з літараў складаюцца? З экстрэмісцкіх. А картинкі-то з колераў? З колераў, і некаторыя нават чырвоны, белы. Я думаю, трэба пайсці далей. Сябры, мы не маглі прайсці міма гэтай навіны. Адзін твітарскі, што праўда, неправільна прачытаў яе і вырашыў, што гаворка ідзе пра даўжыню пенсіі. Але не сапраўды. І шырыню пенсіі. І шырыня пенсіі, да. Але тут не пра пенсіі, а пра пенісы. Абноўлены струкі спіс па даўжыні пенісаў. Сусветнае даследаванне. Так, это ўжо цікава. Беларусаў у сярэднім 13 сантыметраў. Але пачакай. Да, 13 коска 98. Ну, амаль 14 давай. 13 сантыметраў 98. Давай, не будем преуменьшаць. 98 сотых сантыметра. Амаль 14. Але як яно было праведзена да даследавання ў Беларусі, дзе забаронена праводзіць сацыялагічныя даследаванні? Тут ёсць. У некаторых краінах выкарыстоўваліся даныя, якія паведамлялі людзі самастойна. У Польшчы, напрыклад. Тут пытаннічкі ёсць, калі шчыра. Але я нам такего, разумееш, такого, Чи 10. Чи 10, А у Беларусі некаторым мужчынам вымяралі пенісы даследчыкі. Хто на што вучыўся? Хто на што гаразд. А вот даследчыкі, конечно... Карацей, у Беларусі зменшылася сярэдняя. Атрымліваецца, да, мы раней былі ўвогуле ў сусветных лідарах. А ў Польшчы павялічылася. А цяпер глядзі. Расія 14,16 сантыметра, Украіна 14,20, ну, 0,2, Літва 14,55, Латвія 14,69, Польшча 15 коска, 41, то бок Польшча, типа ў сярэднім палякі маюць на 1,5 сантыметра даўжэйшыя пенісы, чым беларусы. Ведаеш чаму? Чаму? Таму што шмат беларусаў прыехала ў Польшчу. І, адпаведна, павялічылася гэтая лічба. І гэта былі беларусы з самымі вялікімі пенісамі, як вы можаце здагадацца, як бы... Не будзем намекаць? Да, раней залічваліся ў беларускую статыстыку, а цяпер залічваюцца ў польскую. І вось Польша дабаўляе пару сантыметраў па сярэднім памеры пеніса. Што праўда, палякі, як мы ўжо даведаліся, заяўлялі, самі распавядалі. І тут у нас ёсць рэплай ад Ксюшенькі. Опять палякі. Ксюшенька, далась табе вось эта Польша? Спадзяюся, што гэта, па-першае, на асабістым нейкім досведзе. Таксама на нейкім асабістым даследаванні, скажем так, да? Досвед быў такі неудалы. Досвед траўматычны нейкі. Атрымліваецца, што у палякаў Ксюшенька не верыць. А ў шырыню пытаюцца дадзеных няма, бо яна-то галоўную ролю грае. Эксперты там. Падцягнуліся эксперты, але ж справа не ў памерах, мы ж памятаем, не ў даўжыні, не ў шырыні, справа ва ўменні. І наш рэплай. А што рабіць, калі у нас у Беларусі амаль круглы год халодна? І вось, ну, разумееш, скукожваецца. А ў Польшчы што, глобальнае пацяпленне? Ну, у Польшчы так, цяплей, мне здаецца. Ну, ад пенісаў лагічна перайсці. Так складана, конечно, логіка, але тым не менш. Да Беларусі будучыні, куды ўсе вернуцца, дзе памер пеніса сярэдні зноў будзе ого-го, усім на зайздрасць. Карыстальнік Бубен пытаецца, а вам патрэбна такая Беларусь? Але на фотках зусім не пенісы, а нейкі ЛГБТ прайд. Я так разумею, зараз пачынаецца сезон прайдаў, Pride Month. Да. І ўжо там дзесь у Вільні, па-моему, быў, дзесь да, можа быць і ў Варшаве. Бачу тут суботу, дарэчы, у Варшаве. Беларускіх актывістак ЛГБТ бачу на здымках. І побач бел-чырвона-белыя сцягі. Адсюль і пытанне вам.
такая Беларусь патрэбная, что адказваць твітарскі. Давайте почитаем. Так, вядома ж, лепш быць з ЛГБТ, чым з лукашыстамі. О, Наста пафарбавалася нарэшце. Ну, это Наста, базар, прывітанне табе, гендерная актывістка. Звычайны сход саюза жанчын, толькі сцягі іншыя. Вот подцягнуліся гумарысты. Далее идем. Не зря говорят, лучше дочь лесбиянка, чем сын лукашист. Намотаем на вуз. Это только пераробка таксама старога школьнага мема. Ну, мне здаецца, што да, раней там фігуравала одна прафесія. И другая профессия. И другая профессия, да. Две старажытныя профессии. Адназначна не. А дзе гэты шабаш адбываецца? Так, ужо гэта... Ёсць розныя. Ёсць негатыўнае меркаванне. Ты яшчэ пытаешься, конечно, патрэбнае. Клас, адкуль такія клёвыя фоты? Карацей, я скажу так, что большасць твітарская прагрэсіўная. Твітарская Беларусь, яна, да, такая... Што не можа не радаваць. Саспела, яна... Вот цікава, што ў пэўныя моманты яна такая талерантная, просто ідэальна. Але як даходзіць да кого-нибудь... Калі вот заденуць за живое, то мы за словом у кішэню не полезем. І апошняя на сёння тэмка, сябры. Беларускі твітар, ён у глобальным трендзе. Так. У твітары няўжо абмяркоўваюць iOS 18, айфончыкі, плафончыкі. Вось гэта вось усё. І Алеська Роза піша нам: я адзін лічу гэта непрыгожым. І фотаздымак вось гэтага обновление iOS, что там 18. Можно рознымі колерамі цяпер іконкі аплікацыю. Но дакладней адным колерам. Можна ўсё зрабіць у нейкім вось зялёнае ўсё. Зялёны можна, ну, калі табе падабаецца чырвоны колер, можна чырвоным, белым. Калі чырвона-зялёны падабаецца, што рабіць? Тады можна купіць сабе беларускі смартфон ад гарызонта. Ад гарызонта, правильно. Ад гарызонта да гарызонта з гэтым смартфонам рассекаць. А што, ну, і дыскусія ідзе, то бок, як бы мы тут, беларусы, ў твітары не толькі расіянам за каўнер напіхаць прамову, пра палітыку. Не адстаем ад трэндаў. Айфон абмяркоўваем. На айфоне неймаверная інавацыя. Тэмы ці што? Не, гэта не тэмы, тут просто цінт робіцца на ўсе іконкі. То бок, вот, можна нафарбаваць. Напраўда, там же на гэтым айфоне сапраўды да халеры інавацыі. Штучны інтэлект дададзены, да, будаваны. Мяне здзіўляе, што беларусы при этом абмяркоўваюць іконкі, колер іконак, вот, але, ну ладно. Я яшчэ не бачу. Таму што ведаеш, штучны інтэлект толькі ў апошніх версіях айфону, а сярэднестатыстычны беларус наўрад ці сабе можа дазволіць гэты найноўшы айфон. Ну, я ведаю, ведаеш, бачу ў твітары такую гісторыю. Два беларусы паехалі, сям'я, катацца на нейкае возера ў Італію на лодцы, і айфон выслізнуў з дзяржальніка, і вада, кажуць, празрыстая. Вельмі доўга глядзелі, як ён там опускаецца ўніз. Все было бачна, як бы все хорошо. І не сігануў? Сказалі, што даставаць небяспечна, карацей, там і застаўся. Але мараль-то гісторыя ў чым? У тым, што яны прычалілі да берага і пайшлі набываць новы айфон, патлумачыўшы гэта тым, што ну, а як без айфона, типа? І там яшчэ былі такія фоткі этого несчастного хлопца, які сидзіць, і вот бачна, што у яго просто был телефон, а цяпер няма. І ён такой: а што рабіць? А вось сапраўды. Возера? Дзе я? Як даехаць назад? Вось, я яшчэ не бачыў нікога ў стужцы, каму б спадабалася. Вяртаемся да рэплаяў. Далей. Усё ж лепей, чым стандартныя іконкі iOS і macOS сістэм. Ніхто не заставляе так рабіць, можна пакінуць па дэфолце. А прычапіцца да чаго? Можа, лепей абмяркуем нейрамагчымасці Siri альбо суперкалькулятар. Вось беларусы, якія кажуць, нешта вы не то абмяркоўваеце, хлопцы і дзяўчаты. І апошняя пачка рэплаяў. Хіба што мне падабаецца, як тут зрабілі больш-менш адэкватнае расташаванне усталяваных праграмаў на працоўным экране. То бок цяпер ёсць мажлівасць
прыбраць іхнія назвы ды пакінуць толькі малюнкі. А там еще можно парадак их менять, ведаешь? Парадак. Apple класс, там могуць быць розныя колеры, карацей, беларусы ўжо разабраліся, асвоілі iOS 18. Мы класныя, мы малайцы. Беларусы ўжо асвоілі iOS 18, хаця яна яшчэ не выйшла, выйдзе толькі ў ліпені для шырокага кола карыстальніка. Но нормально, шмат чаго выйдзе ў ліпені, выйдзе як мінімум 4 праграмы чык-чырык за гэты месяц, але мы яшчэ і ў чэрвені павыходзім, сябры, так што сачыце, калі ласка, звычайна па пятніцах, праз тыдзень атрымліваецца, да? Мы вас парадуем наступнай порцыяй самай якаснай аналітыкі, якую толькі можна знайсці ў гэтым свеце твітарскай. Павел Свердлов. Алексей Сапрыкін. До новых сустрэч. Да пабачэння.